Добрый вечер, шановные телегледачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечер, прывітанне таксама. Прывітанне, Іван. Ну і сёння што у нас курсы па гісторыі Так, працягваюцца. працягваем сёння чацвер і працягваем нашу тэму, якую мы распачалі яшчэ напярэдадні свята 8 сакавіка. Сёння ўжо не 8, але тэма вялікая. І будзем працягваць з дапамогай нашых экспертаў, але на пачатку... Паглядзім афішу, так? Так, а так. потым ужо да гісторыі. Давайте. Витебский областной краеведческий музей представляет выставку вееров из собрания музея «Замковый комплекс «Мир». В собрании музея одна из самых больших коллекций вееров в Беларуси. Они выполнены из самых разнообразных материалов. Выставка работает с 10 часов. Витебский областной методический центр народного творчества приглашает на выставку «Творчество без границ», приуроченную к 30-летию Народного клуба любителей флористики «Анюта». Экспозиция включает 54 картины 22 авторов и отражает все многообразие техник. Выставка открыта с 9 часов. Культурно-исторический комплекс «Золотое кольцо» города Витебска-Двина приглашает на ежегодную выставку детского творчества «Мартовские коты». На выставке представлено множество работ, выполненных в разных техниках. Их объединяет любовь к кошкам. У каждого ребенка получился свой, неповторимый и уникальный питомец с особым набором характерных черт, размером и окрасом. Выставка работает с 10 часов. Ну што ж, сябры, у нашай студыі зноў кандыдаты гістарычных навук, дацэнты Дзяніс Юрчак і Анатоль Долаў, і мы працягваем тэму пра жанчын. І вось Дзяніс Валерьевич уже даў тут такі план. Зноў-такі мы звяртаемся ўсё роўна да старажытнасці. Хоць мы ўжо і пайшлі далей, але трэба адштурхнуцца. Сцісла пра папярэднюю серыю. У мінулай перадачы прысвечаны якраз жанчынам, і нездарма ў сакавіку толькі пра гэта можна, напэўна, і казаць. Не, можна пра жанчын заўжды. Зараз нас абвінавацяць. Спецыяльны выпуск быў. Так. Адпаведна, раней мы казалі, закраналі перыяд старажытнасці, а сёння паспрабуем паглядзець перыяд сярэднявечча, хаця ізноў ж такі абмяжоўвацца дакладна межамі сярэднявечча не будзем у сувязі з тым, што ў нас і пасля, калі пачаўся новы час, многія працэсы, якія распачаліся раней, яны ў прынцыпе рэалізоўваліся прыкладна так, і хаця б пэўная эвалюцыя адбывалася. Але трэба зрабіць акцэнт на тое, што у чарговы раз зрабіць акцэнт на тое, што ў параўнанні з старажытнасцю ўсё карэнным чынам змяняецца. Раней мы казалі, што так, у старажытнасці, у першабытным грамадстве матрыархата не было, але роля жанчыны ўсё ж такі была вельмі значная. Многія даследчыкі кажуць пра магчымую роўнасць палоў на той час, што чаго нельга выключаць, але ўсім зразумела, што мужчына больш мацнейшы. Пачнем з гэтага, і гэтым усё вызначалася. У перыяд сярэднявечча, у перыяд увогуле станаўлення дзяржаў, у тым ліку старажытных дзяржаў на старажытным усходзе, перыяду антычнасці ўсё карэнным чынам змяняецца, таму што роля жанчыны, роля мужчыны узвышаецца ўвогуле з развіццём вытворчай гаспадаркі, як толькі з'яўляецца сельская гаспадарка і жывёлагадоўля. А са з'яўленнем цывілізацыі гэта яшчэ выходзіць на больш высокі ўзровень, і зразумела, што гэта ўжо пачынаецца мужчынскі час. Час, калі роля жанчыны карэнным чынам змяняецца, і, скажам так, яна была не самая зайздросная. Таму асноўная мэта нашай сённяшняй перадачы паказаць, наколькі добра жывецца зараз жанчынам і наколькі дрэнна ім бы жылося ў часы сярэднявечча. Хаця насамрэч не ўсё адназначна, разумееце. Ну так. Ну, мы паспрабуем спачатку такой ўсё чорнай фарбы, напэўна, заліць, а потым знойдзем больш яскравыя колеры. Хаця адназначна казаць таксама нельга. Больш таго, сярэднявечча мы звычайна часам успрымаем на аснове тых жа рыцарскіх раманаў, што гэта вось час прыгожых дам, якім пакланяліся рыцары. Але трэба разумець, што дамы, якіх рыцары ухвалялі, звычайна гэта прадстаўніцы ўсё ж такі выключна дваранскае саслоўе, гэта феадалы, гэта
Таму яны вылучаліся, у іх быў свой статус, хаця ізноў жа такі роля жанчыны і там мела свае асаблівасці. А калі ўжо казаць пра простых жыхароў гараджанак, пра сялянак, тым больш, якія асноўную масу насельніцтва складалі, ну, мы, напэўна, ў гісторыі амаль не знойдзем прыкладаў, калі яны маглі выходзіць на вядучую ролю ў гісторыі ці пакінуць свой след. Таму што яны знаходзіліся на перыферыі ўсіх працэсаў, якія адбываліся ў той час, але менавіта на іх і трымалася Калі ў браць чымсьці на тое макраўзроўні працэсы, але сапраўды яны свой унёсак уносілі і ў хатнюю гаспадарку, і часам і кіравалі гэтай гаспадаркай, тыя ж самыя ўдовы. Не, ну але мы ўжо казалі пра тое, што праз жанчын колькі было усялякіх сутычак і інтрыг, Ну, з іх і і пачыналася. войнаў. Ну, увогуле, не толькі войнаў, тут трэба разумець погляды у перыяд сярэднявечча увогуле на ролю жанчыны. І як не дзіўна, гэтыя погляды вылучаюцца увогуле нават дзякуючы таму, што пануючай рэлігіяй становіцца хрысціянства на той момант, а хрысціянства ўсё ж такі яна арыентавана на мужчыну. Бог мужчына, Ісус Христос таксама мужчына. Ну, па меншай меры, не будзем лезть далёка ў тэалогію, але ўсведамляецца ва ўсіх менавіта вобраз мужчынскі. Але ёсць вобраз Божай Маці. Божая Маці — гэта якраз культ, які паступова фарміруецца і вылучаецца, падкрэсліваючае значэнне жанчына, і тым больш гэта якраз чалавечы пачатак у Ісуса. Таму што мы ведаем гісторыю яго нараджэння, і вось гэта Бог і гэта чалавек адначасова. І гэта частка чалавечага пачатку, і ідзе яна якраз менавіта ад жанчыны. Таму тут своеасаблівы добры прыклад выключэння, але пры гэтым роля жанчыны ў сярэднявечным грамадстве не змянялася. Больш таго, апіраючыся нават на Біблію, можна вызначыць ролю жанчыны, ну, просто некалькі цытатаў. Я перакладаць не буду, таму што не ўпаўнаважаны перакладаць рэлігійныя тэксты, магу тут зрабіць пэўныя памылкі, тым не менш. Экклезиаст. «Горче смерти женщина, потому что она есть, и сердце ее — силки, руки ее — оковы. Добрый перед Богом спасется от нее, а грешник уловлен будет ею». Зараз праклёны на спасибіць, вы разумееце? «Нет человека праведного на земле, который делал бы добро и не грешил бы. Мужчину одного из 1000 я нашел, а женщину между всеми ими не нашел». Экклезиаст. Таму... Мала было першага, трэба было дабіць. Ну, дабіць можна яшчэ больш. Евай, да, Гэта яшчэ першародным. рэлігійныя тэксты, гэта тэксты, якія кананічныя, ну, іх па-рознаму можна, канешне, трактаваць, больш таго, гэта ўсё ж такі стары запавет, гэта Танах увогуле, але гэта ўсё актыўна развівалася і ў сярэднявеччы, і ў сярэднявечнай літаратуры. Нездарма закранулі Еву, жанчына ўспрымалася праз Еву. З аднаго боку, Ева — гэта таксама тварэнне Господа, але створанае з рабра Адама. Але з другого боку ўсе ведаюць, што Ева нарабіла і чаму людзі былі... Прагаладалася. Чаму былі выгнаны з раю. Адсюль вось выснова. Яна была звязана з д'яблам, са змеем, і, адпаведна, ён яе спакусіў, і яна... Ваня, ты разумееш, што першая наша сустрэча была такая святочная, так? А потым як у жыцці. Все, 8 сакавіка скончылася, і давай. Ну, вось так і падзяліліся Ну. гэтыя праграмы. А вось потым у сярэднявеччы гэта ж неяк таксама вось гэты рэлігійны падтэкст неяк паўплывае на лёс жанчын у сярэднявеччы. Пры першай падазронасці... Ну, гэты падтэкст адназначна ўплываў на ролю жанчыны. Нездарма, асабліва для той жа Еўропы, характэрна барацьба супраць вядзьмарак. Таму што... Культавы твор. Што толькі не рабілася, і колькі жанчын не пацярпела менавіта з-за таго, што яны ўспрымаліся як вядзьмаркі, як тыя, хто могуць быць звязаны з д'яблам і нават могуць уступаць з імі ў самыя розныя, з ім і яго прадстаўнікамі самыя розныя сувязі. Гэта вельмі... Не толькі целам, але і Гэта вельмі ўплывала дрэнна ўвогуле на становішча жанчын, тым больш, што абвінаваціць маглі каго завгодна. Прыгожая... Ну, як звычайна, рудавалосыя, блакітныя вочы, все, блакітнае вока, хоп. Блакітнае? Не, зялёнае. І блакітнае, ну, свае часы.
У залежнасці ад поглядаў і падыходаў у той ці іншай мясцовасці, але карыстаючыся гэтым, канешне, можна было давесці да крайнасці і ліквідаваць любых з пункту погляду кагосьці непатрэбных жанчын. І не дзіўна, ну, гэта такая, можа, своеасаблівая трактоўка гісторыі, але чаму зараз славянкі так часта перамагаюць на конкурсах прыгажосці? А таму што ў Еўропе сістэматычна на працягу некалькіх пакаленняў вынішчаліся прыгожыя жанчыны, якіх абвінавачвалі ў тым, што яны вядзьмаркі, па розных Зараз мы прычынах. дойдзем до таго, што ў Еўропе няма прыгожых жанчын. Праз вось гэта самы прыгожы ў нас. Я пагажуся, што ў нас самыя прыгожыя жанчыны. Ну, мы паступова крыху з чорных колераў Я так выходзім. разумею, мы так гуляем вельмі на грані. Ну, як ёсць. Ну, я так думаю, що відьмарці могли обвинувачувати жанчын, які проявляли нейкую самастойнасць, непакорлівасць. І гэта была спроба, скажем так, Прыструніць прыструніць. назаўжды. Але іншыя жанчыны таксама падтрымлівалі гэта, так, Вось здаецца? гэта адна з галоўных крыніц, магчыма, таму што жыве побач прыгожы, а я раптоўна муж потым туды пойдзе, да яе заляцацца будзе, ну каб гэтага не Заглядзеўся было, раптам лепей туды. мы ліквідуем увогуле гэтую магчымасць, як вынік, вось гэта ўсё завяршалася тым, што з ведзьмамі змагаліся, Па з сутнасці вядзьмаркамі. нічога не змянілася, ну тут толькі Тады гэта было толькі дзякуй легалізавана, Богу, так? што да, што няма інквізіцыі зараз. Ну, наконт інквізіцыі таксама яскравы прыклад, вядомы твор «Молат ведзьм», які быў напісаны, праўда, напісаны па выніках Гэта Генрыхам 15 стагоддзя. Крамерам, напісаны па выніках яго няўдалай спробы рэалізаваць інквізіцыю, калі ён спачатку правёў адзін працэс інквізіцыі, але потым інсбургскі біскуп вызначыў, што абвінавачанне было пустое, ён прымае рашэнне, ён адмяняе ўсё і праганяе гэтага інквізітара. Той затаіў помсту і вырашыў як-небудзь стварыць фундаментальны трактат, каб патлумачыць, як трэба з гэтым змагацца. Ну і ў выніку вось з'яўляецца «Молат ведзьмаў», які стаў своеасаблівым такім метадычным дапаможнікам, як трэба шукаць, як трэба з імі змагацца, і, канешне, гэта ўсё прыводзіла да вельмі жудасных вынікаў для многіх, у першую чаргу якраз прадстаўніц прыгожага полу. Ну, так, на вялікі жаль, так было. І іншага ў гэтай гісторыі мы пазітыўнага чагосьці сказаць не можам. Адзінае, магчыма, пазітыўнае ўсё ж такі кастрыінквізіцыі і барацьба з ведзьмамі не так актыўна вялася на нашай тэрыторыі. У нас прыклады ёсць, але гэта хутчэй выключэнне. Ну, не масава. Гэта не масава, хаця працэсы такія фіксаваліся. Ну, тут ужо, калі сялян ці гараджан, магчыма, вельмі штосьці спужала, якія-небудзь катаклізмы ці штосьці, і іх можна было звязаць з той ці іншай асобай. Ну, І звернем увагу, што асабліва паляванне на ведзьмаў, яно распаўсюджваецца напрыканцы сярэднявечча і ў большай нават ступені ўжо ў новы час. Таму гэта больш позні перыяд, але гэта таксама рэчаіснасць таго часу. І адлюстроўвае таксама грамадскія працэсы, відавочна, павышэнне грамадскай ролі жанчыны. Ну і, дарэчы, на контролі жанчыны, каб усё ж такі чорнае дабіць спачатку, напэўна, так, потым яшчэ адну невялічкую Усё ж такі цытату, да святла трэба звярнуцца. еўрапейскую ўжо літаратурную цытату, гэта Марбарт Рэнскі, які піша літаратурны твор, вершаваны твор, але прычым такіх твораў у сярэднявечнай літаратуры можна знайсці шмат. Женщина – корень беды, ствол порока, зловредный отросток. В мире повсюду она без числа порождает соблазны, всякие свары, вражду и междоусобные распри. Будет и старых друзей до кровавых доводит раздоров. Губит она и любовь, сынов разлучает с отцами. Этого мало, царей и властителей гонит с престола. Войны заводит, крушит города, разрушает столицы. Множит убийства и яд смертельный в кубки вливает. Ну, я працягваць не буду, але... Ну, а што, да, можна ўжо і далей працягваць, таму што ўжо на вуліцы страшна выйсці. Не, нас уже чакаюць з факеламі вось тут. Ну, варта адзначыць, што ў творах, якія ўзніклі ва ўсходнеславянскім свеце на Русі, таксама ёсць такія падыходы, але пры гэтым ўсё ж такі адлюстроўваецца дваістасць трактоўкі жанчыны ў Бібліі.
І кажуть, што ёсць і добрыя жоны. Ну, нарешті, давайте уже вирулювати неяк на, Да, і, на, до речі, на в світло. минулий раз я сказав, да, що на шлюб церква глядела хутчэй як на зло. Да, сапраўды ідэал цнатлівасці, ён быў ідэалам, але ідэалам, якого маглі дасягнуць немногія. Таму, канешне, монагамны шлюб, безумоўна, царква адабрала. Але тым не менш, вось пасажы такія антыфемінісцкія ёсць, скажам, у Данііла Заточніка, які стварыў, да, калі лічыць яго нейкім рэальным чалавекам. Да, ну, пісьменнік, прынамсі, такі існаваў. Ён стварыў слова, якое датуецца 12 стагоддзям, это першая рэдакцыя твора, а другая рэдакцыя 13 стагоддзя, вядома, як маленне Данііла Заточніка. Што мы яшчэ зараз зачытаем. Да. Я вже просто спадзіў на Анатолія Миколаевича, што зараз все будзе добра. Ён кажа, што закапаемся далей глыбей. Знайсці не проста добрую жонку, але далей піша: добра жена венец мужу свайму без печалі. Правда, працяг этой фразы: а зла жена лютая печаль истощение дому. Ну, гэта калі злая жонка. Что лва злей в четвероногих, и что змеи лютей в ползущих по земле, всего того злей зла жена. Есть на земле лютей женской злобы. Вось зараз хтосьці ўключыў тэлебачанне. Добрый Ну, гэта вечар. вось якраз прыклад мужчына-цэнтрычнага свету, калі ўсё астатняе асноўную ролю адыгрывалі мужчыны, і усе грахі па сутнасці перакідваліся на жанчыну. Больш таго, у той жа Еўропе, калі паглядзець, калі клірык парушае цэлібат, калі ён меў стасункі з жанчынай, хто будзе вінаваты? Не клірык, які выступіў супраць Бога, які выступіў супраць тых нормаў кананічнага права, якія ёсць, А жанчына спакусніца. Ну, все. Таму свет быў такі. У той жа час людзі існавалі, людзі жылі ў той час, і варта разумець, што не трэба вось гэтыя паралелі праводзіць, абапіраючыся на наш сучасны досвед. Таму што мы спрабуем заўсёды паглядзець у гісторыю, арыентуючыся на тыя рэаліі, якія ёсць у нас. Мы звыкліся вось да таго, што зараз ёсць тэлебачанне, ёсць інтэрнэт, умоўна. Мы жывем зусім у іншых рэаліях, і мы прывыклі да гэтага. А людзі жылі. Для іх, для тых жа сярэднявечных сялян, свет завяршаўся вось поля за вёскай, далей лес. У лесе ўсё небяспечна, за лесам там яшчэ больш небяспечнае. Там ворагі, там лютыя зверы і гэтак далей. Таму светапогляд і ўспрыняцце ўсяго было зусім іншым. І вось пра гэта трэба таксама, праз гэта трэба глядзець на ролю жанчыны ў тым грамадстве. На вялікі жаль, не самую зайздросную ролю, яшчэ раз падкрэслю, ўсё мы гэта кажам не для таго, каб ачарніць жанчына, дзеля таго, каб паказаць, што ў той час Але атрымалася. ім жылося значна цяжэй, на вялікі жаль. Не, ну, увогуле, калі пра Заточніка казаць, ён мізантропіяй характарызуецца, да? Твор насычаны, канешне, біблейскімі цытатамі, разнастайнымі афарызмамі, якія існавалі, да? Але ў той жа час твор носіць арыгінальны характар. Да? І ў таго ж Кірыла Туровска, напрыклад, да, ёсць пасажы наконт грахоўнасці жанчыны, але ёсць і добрыя словы пра царкоўны шлюб, само сабою. Все ж таки, я про тое, што ў тыя часы жанчына ж яна не магла адказаць неяк, пісалі толькі мужчыны, так? Таму вось і дайшлі толькі такія тэксты. А чагосьці пачытаць у адваротны бок. Ну, не абавязкова, ўсё ж такі тыя ж скрыпторыі былі заснаваны, першая скрыпторыя перапісвання кніг была заснавана Ефрасіні Полацкай у нас на тэрыторыі Беларусі. Ну, у нас і не было але такой зразумела, праблемы, што абсалютная большасць твораў, якія дайшлі... Але гэта былі творы рэлігійнага характару. Гэта перапісванне, але тыя творы аўтарскія, якія можна лічыць літаратурай ці своеасаблівай, па меншай меры, рэлігійнай літаратуры таго часу, у абсалютнай большасці гэта, канешне, пісалася мужчынамі, гэта ўсё ж такі мужчына-цэнтрычны свет, яшчэ раз падкрэсляем менавіта гэта. Але жанчыны жылі ў той час, і тым не менш іх становішча залежала ў першую чаргу ад іх сацыяльнага становішча. Прабачце за таўталогію, но так атрымалася. Таму ролю жанчыны трэба разглядаць у залежнасці ад тых сацыяльных слаёў, якія яны прадстаўлялі. Адна справа. А слаёў, я думаю, што да гэтага яшчэ трэба дадаць і прафесіі. Вось мне цікава, якімі прафесіямі яны займаліся, бо зараз, калі мы кажам пра наш час, пра раўнапраўе, некаторыя кажуць, хочаш раўнапраўе, ідзіце гай шпалы.
Ну, вось. Не, зразумела, што існаваў жорсткі падзел працы, калі браць у тых жа сялян. І гэты падзел працы, ён захоўваўся яшчэ ў 20 стагоддзі. І перажыткі яго і на сённяшні дзень в нашых сем'ях, што ёсць праца мужчынская, ёсць праца жаночая. Цяжкая фізічная праца, праца ў полі, напрыклад, гэта праца мужчынская найперш. Жанчына З зямлёю. дапаможную роль адда, праца з зямлёю. Да, праца по дому гэта праца жаночая. І збор Знаеш, той же ураджаю. самы селянін не браў, напрыклад, ежу, якая ў чыгунке там печцы стаіць, таму што это не мужчынская справа. Это жонка павінна была дастаць і на стол паставіць. І самі смачны вялікі кавалак пакласці можуць. Конечно. А якія тады прафесіі? Ну, калі мы кажам пра сярэднявечча. Калі пра сярэднявечча, вы просто крыху адцягаць шпалы. Самае дзіўнае, што гэта першапачаткова гэта роля жанчыны у старажытнасці. Калі мы возьмем старажытнае грамадства, Выбачайце. таму што мужчына ён павінен ахоўваць, ён павінен паляваць, а вось перамяшчэння вялікіх грузаў, у тым ліку падчас перасялення вельмі часта гэта выконвалі жанчыны. Мужчына павінен ахоўваць, каб ніхто не напаў, у гэты час жанчыны Пакуль маглі... жанчына шафу перацягвае. Ну, шафу не перацягвалі ўсё, што было сабрана, і плюс дзяцей яшчэ, калі малыя, іх трэба несці. І гэта таксама, таму атрымоўвалася, што доўгі час шмат фізічнай цяжкай працы яна ускладалася на плечы жанчыны. Калі казаць пра сярэднявечча, сапраўды падзел працы пэўны быў. Вось у сельскай гаспадарцы зразумела, гэты падзел, у прынцыпе, ён і да 19 стагоддзя дайшоў. до 20-х. До 20-го, пакуль не з'явілася тэхніка. Хаця штосьці ёсць, калі Да, паглядзець конечно, на летіш. бальшавікі ажыццяўлялі эмансіпацыю зверху, але разумееце, тое, што складвалася стагоддзямі, яно не так проста сцерці. Все роўна перажыткі нейкіх з'яваў мы назіраем. А жанчыны, якія вось былі не з простых нейкіх, не простага паходжання, а вось, напрыклад, жонка, ну я не ведаю, феадала. Вось у яе былі нейкія абавязкі? Ну, абавязкі ва ўсіх былі. Давайте, можа, спачатку пра прафесіі яшчэ некалькі фраз, а потым якраз пра жонку феадала і пачнем. Наконт прафесіі, калі казаць менавіта пра жаночую прафесію, самая жаночая прафесія гэта павітуха. Толькі жанчына і толькі на жанчыну складывалася па сутнасці вось гэтыя акушэрскія, як гэта сказаць, абавязкі. Таму павітуха яна магла прымаць даволі шмат родаў толькі за адзін тыдзень, і зразумела, што гэта важная роля, і бабка-павітуха ці жанчына-павітуха, яны былі ва ўсіх гарадах, яны былі ва ўсіх населеных пунктах. Ну, амаль ва ўсіх, па меншай меры, там у абшчыне хтосьці павінен быў выконваць гэтую ролю. А улічваючы вялікі ўзровень якраз колькасці дзяцей, якія нараджаліся ў той час, на вялікі жаль, далёка не ўсе дажывалі з улікам развіцця медыцыны. Таму, дарэчы, і медыцынскія функцыі ў адносінах да дзяцей тыя ж павітухі вымушаны былі пэўныя выконваць. Яшчэ, асабліва ў сярэднявечнай Еўропе, своеасаблівай жаночай прафесіяй была гэта піваварэнне. Таму магчыма, Бровары якія. і зараз трэба працягваць якраз у гэтым накірунку, але збольшага... Не, зараз у іх больш забарончая функцыя. Так, вось, у жанчын зараз яны забараняюць. Яны вараць, але забараняюць Надвораць потым. ужываць. Ага. З таго часу і павялося, відаць. Яны ведалі, чым гэта можа скончыцца, калі варылі ў вялікай колькасці. Таму іншыя прафесіі мужчыны, ну, збольшага тым жа рамяством займаліся мужчыны, але зразумела, што жонкі маглі дапамагаць у выкананні многіх абавязкаў, але ў асноўным усё ж такі майстар, самі нават назвы асноўных і прафесій, і асноўных, як гэта слова, пасада не зусім удалая, напэўна, у адносінах да цэхавай структуры, але ну, звычайна мы карыстаемся тэрміналогіяй, якая мужчынская выключна. Майстар, падмайстэр і гэтак далей, вучань, жаночага там не прысутнічае. Як вынік, ну, што ёсць, тое ёсць. Але ўсё ж такі быў найперш жаночая сфера, это ўсё ж такі хатняя гаспадарка, сям'я, дзеці, в прынцыпе, і шлюб. Ён заключаўся менавіта дзеля прадаўжэння роду. Не існавала секса дзеля задавальнення, ну, прынамсі, з пункту погляду царквы. Хаця на практыцы, конечно, па-рознаму здаралася. Гэта важнае ўдакладненне. Таму... Так вось, пра феадалак. Пра феадалак. Конечно, галоўнае, да, уступіць у шлюб, нарадзіць дзяцей.
Прычым шлюбы заключаліся найперш з палітычных разлікаў, з эканамічных разлікаў, да, і прычым шлюбы маглі быць дастаткова раннія. На Русі шлюбны ўзрост для дзяўчынкі 12 гадоў, ну, для хлопчыка 15-16, як правіла. Хаця здаралася, што ў княжацкім асяроддзі яшчэ больш раннія былі шлюбы. Там хлопчыку магло быць 14 гадоў, дзяўчынцы 8 гадоў. Але шлюбы гэты бы носілі выключна палітычны характар. І Гэта азначала, што не магло проста дзяўчыне пашанцаваць знайсці прынца, выйсці замуж. ну, сапраўды так. Да? Ну, нават калі казаць пра княжыя рады, тут можна казаць пра больш позні час. У вялікім княстве літоўскім таксама, па сутнасці, шлюб з прадстаўніком іншага саслоўя, ён нават рэгуляваўся статутам Вялікага княства літоўскага 1588 года, і там можна было згубіць шмат маёмасных правоў праз гэты шлюб, калі ён не быў падтрыманы сваімі роднымі. Таму гэта даволі сур'ёзна, і выйсці за межы гэтага саслоўнага грамадства было вельмі праблематычна. Тым не менш, жанчыны феадалы, так, яны звычайна знаходзіліся на другіх ролях, і зразумела, што вельмі рэдка выходзілі на першы план у гістарычным працэсе. Але выходзілі, выключэнні ёсць, ну, праўда, тут хутчэй за ўсё, па-першае, залежала ад самой жанчыны, наколькі яна падрыхтавана да гэтага была па сваім тэмпераменце, па сваіх магчымасцях, ну і, канешне, залежала шмат ад лёсу, ад тых умоў, ад тых фактараў знешніх, якія вылучалі на першай ролі. Ёсць у нас прыклад княгіні Вольгі, але гэта прыклад унікальны, да, што жанчына кіравала Руссю. Яе называюць княгіні, яшчэ раз гэта падкрэслім, пры тым, што па сутнасці яна была рэгеншай. Але яна адыграла такую ролю, і галоўнае, што яе дружына слухалася. Вось выбітны і яскравы прыклад, калі жанчына выходзіць на першае месца. І ў першую чаргу, і зноў ж такі дзякуючы тым умовам, якія склаліся, таму што з яе мужам не вельмі добра драўляне паступілі, калі яны даведаліся пра памеры дані. Ну, як у той рэкламе славутай, не будзем ужо нават браць аповесць мінулых часоў. Але яна вымушана была стаць першай, і ў яе гэта выключна добра атрымалася. Ну, і якраз да Віцебска мы можам умоўна падысці, дзякуючы той жа княгіні Вольгі. Зараз падыдзем да Віцебска, але давайте спачатку паглядзім арт-аб'ект ад Артемія Васілевіча, а потым уже будзем разбірацца з Віцебскам. В 1772 году, после первого раздела Речи Посполитой Польской, Витебск входит в состав Российской империи. А уже в 1792 году Екатерина Великая подписывает указ о черте еврейской оседлости, запрещающий лицам иудейского вероисповедания селиться в больших городах империи. Витебск оказывается у черты оседлости, что, безусловно, повлияло на то, что уже в первой половине XIX века большую часть городского населения составляли евреи, а вместе с ними в город приходит музыкальность. Однако настоящий расцвет витебской музыкальной жизни произойдет в городе в послереволюционные годы. Причин тому множество. С одной стороны, условия для них были подготовлены трудами местных музыкантов. С другой, витебскому расцвету парадоксальным образом благоприятствовали те трудности и несчастья, что стали уделом людей после революционной России. Разруха, голод, следствие войны и революции заставили столичных музыкантов и деятелей культуры искать спасение в провинции. Весной 1918 года в Витебск приезжает Николай Андреевич Малько, с именем которого неразрывно связано становление концертной жизни города первых послереволюционных лет. Многогранная одаренность Малько проявлялась во многих сферах музыкальной культуры. Он был исполнителем, дирижером, педагогом, организатором, музыкальным писателем, критиком. После переезда в Витебск Малько сразу же приступил к формированию симфонического оркестра. Ситуация в городе сильно переменилась по сравнению с предреволюционными годами, и рассчитывать на музыкантов-любителей не приходилось. К Малько пришли исполнители из городского театра. Любопытное свидетельство сохранилось в Государственном архиве Витебской области. Приказом Гупано было предписано явиться всем музыкантам-топерам витебского кинематографа для пополнения оркестра. Таким пестрым был состав исполнителей, с которым Малько пришлось иметь дело в Витебске. В мемуарной статье «Переходные годы» Малько писал: «В первые годы после революции все масштабы были нарушены и перепутаны. И вот в Витебске, где в течение 9 веков все шло тихо и спокойно по-провинциальному, вдруг закипела жизнь.
В городе, где за 9 веков был, кажется, один раз организован концерт оркестра, появился симфонический оркестр, который сыграл за первый сезон 22 концерта, а всего за 2,5 года около 240 концертов. И если первое утверждение еще можно было бы оспорить, то второе замечание Малько верно в высшей степени. Однако уже летом 1921 года симфонический оркестр, по мнению губернских властей, перестал осуществлять те цели, для которых был задуман. Сначала была попытка перевести оркестр на самоокупаемость, что тут же привело к опустению залов. Таким образом было доказано, что симфоническая музыка народу не нужна. И в конце лета 1921 года Витебский симфонический оркестр под управлением Николая Андреевича Малько был распущен. Сам музыкант уезжает из нашего города в конце 1921 года, навсегда оставив свое имя легендой музыкальной жизни Витебска. Мы ж пакуль слухали про Мальку, Анатолий Миколаевич сказал, что рано да Витебская, что пакуль есть удакладнение одно. Ну, про княгиню Ольгу Витебск были у нас передачи, я думаю, могут люди так. знайти. Наконт шлюба, крыху я хочу завершить. Для многих жанчын, які нарадзіліся ў княжескіх сем'ях, шлюб азначаў змену месца пражывання, нават паездку ў іншую краіну, само собою. На І ўсё, калі Русь стала пажыццёва. хрысціянскай, да, заключаліся шлюбы з прадстаўнікамі самых розных краін. І адна з прадстаўніц, скажем, полацкіх Ізяславічаў, гэта Соф'я Валадараўна, праўнучка Всеслава Чарадзея, Володар Глебович, да, яе бацька, сын Глеба Менскага. Яна у 12 стагоддзі, у сярэдзіне 12 стагоддзя стала каралевай Даніі, дзякуючы шлюбу з Вальдэмарам I, якого Даніі называюць вялікім. З яго праўлення кіраваў ён краінай з 1157 па 1182 год. Пачалося умацаванне і ўзвышэнне гэтай краіны. І працягнуў яго якраз Вальдэмар II, сын нашай князёўны Менскай і Полацкай Соф'і. Ну, ввогуле ў іх было 6 дзяцей, 2 дачкі і 4 сыны, наколькі я памятаю. І некаторыя з гэтых дзяцей, акрамя дацкага трона, займалі яшчэ і французскі трон. Дачка выйшла замуж за Філіпа II Аўгуста, які кіраваў адным з крыжовых паходаў і зацвердзіў статус Сарбоны, кароль Францыі. Да. І таксама займалі шведскі трон. Таму вось цікава дынастычныя яшчэ сувязі наших князёў. Ну, дарэчы, наконт дынастычных сувязяў вельмі часта любяць акцэнтаваць увагу на тое, што вось у нас гэта наш князь, гэта не наш. Калі браць нацыянальнае паходжанне і капацца ўвогуле далей, там панамешана так. Вось прыклад, калі прадстаўніца полацкай дынастыі паклала пачаткі ў многім, ну, Дацкай дынастыі. Дацкай дынастыі, але таксама яскравы прыклад, але ўжо, можа, не зусім пра жанчын, хаця у тым ліку пра жанчын. Кроў вялікага князя Альгерда і князя Віцебска зараз цячэ у жылах усіх монархаў, сучасных монархаў Еўропы. Вось просто наколькі там усё было заблытана і Гэта таксама як перамешана. і Вальдэмар, муж Соф'і, ён быў праўнукам Владзіміра Мономаха па жаночай лініі. Таму не ўсё адназначна наконт паходжання этнічнага тых ці іншых князёў. Там пытанне, якой дзяржавы яны кіравалі і якую палітыку праводзілі. А ўжо ўсё астатняе, ну, застаецца дзесьці там, і там сапраўды ўсё вельмі складана. Таму як ёсць. А ці ўзгадаем мы сёння Рагнеду? Мы так мінулы раз Ну, таксама калі неяк... адштурхоўвацца якраз ад дынастычных шлюбаў. Ну, гэта жанчына, якая проста пакінула след у гісторыі. Яна пакінула значны след у гісторыі, але трэба разумець, што калі мы ўжо ўсё ж такі асобная перадача ёсць і ў нас і пра гэты перыяд у гісторыі, калі што, усе перадачы можна знайсці ў інтэрнэце, на Ютубе, калі што, ёсць асобная група курсаў у сацыяльных сетках, дзе таксама яны выкладзены ўсе, і спасылка якраз стаіць на вячэрні Віцебск. Але калі Рагнеда, роля жанчыны, усе звыкліся, што яна прымае рашэнне, не хачу разуць і рабыніча, я раболка хачу. Гэта
зразумела, што дзяўчына ў тым узросце не магла прымаць такога значнага палітычнага рашэння, хоць яно і прапісана у крыніцах гістарычна гучыць вельмі так сімвалічна, гучна, але гэта было рашэнне яе бацькі полацкага князя, якому ўсё гэта каштавала вельмі дорага. Ён згубіў сваё жыццё, як і ўся сям'я, акрамя той же самай Рагнеды, таму што патрэбен быў, вось яна роля жанчыны, менавіта па жанчыне пераходзіла княства. Па кудзеле. Яно магло пераходзіць па мужчынскай лініі, а магло па жаночай лініі, калі мужчынскай лініі не было. І тое ж самае мы будзем назіраць ужо ў часы Вялікага княства Літоўска з Віцебскім княствам. Таму пра Уладзіміра проста ён пакінуў Рагнеду не таму, што яна падабалася, а гэта была адзіная магчымасць юрыдычная праз шлюб, афіцыйна аформлены шлюб па тых канонах, якія былі, прывязаць да сябе полацкае княства, каб ні ў кога не ўзнікала пытання, што ён з'яўляецца паўнавартасным уладаром гэтай дзяржавы. І такіх прыкладаў у гісторыі сапраўды шмат. Ну і другі прыклад, калі ўжо адштурхоўваемся не толькі ад Полацка, адштурхоўваемся ад Віцебска, гэта пераход да Альгерда Віцебскае княства. Праз шлюб з Марыі Віцебскай і праз тыя працэсы, якія адбываліся потым. Марыі не стала, засталіся дзеці, а потым з'яўляецца другая жонка Ульяна Цвярская. І вось таксама да ролі жанчыны ў гісторыі. Калі мы Марыю, напэўна, такімі яе самая значная роля ў тым, што князю дастаўся Віцебск, больш значных слядоў, акрамя яшчэ сыноў сваіх і дзяцей, яна не пакінула, але тая ж Ульяна, яна заснавала і Святадухаў жаночы манастыр, і ёй больш прыпісваецца да будавання замкаў у Віцебску, таму што і больш таго яна і пасля смерці мужа вельмі актыўна ўплывала на палітычную гісторыю не толькі Вялікага княства, не толькі Віцебска, а ўвогуле ўсёй Еўропы ў чымсьці, таму што якраз ад Альгерда, ад Ульяны, праз Ягайлу, і вось ідуць гэтыя дынастычныя сувязі з усімі монархамі Еўропы сучаснымі. Ну і, дарэчы, тут можна і другую асобу яшчэ закрануць. Калі мы адштурхоўваемся ад гэта Соф'я Андрэевна Гальшанская, гэта будзе чацвёртая жонка Ягайлы. Ну і, дарэчы, калі мы кажам, заснавальніца дынастыі Егелонаў, па сутнасці. Ягайла, сын Альгерда і Ульяны Цвярской, і Соф'я Гальшанская, якая па бацьку была князёўнай Гальшанская, а па маці была князёўнай Друцкай. Вось хто такія Егелоны? Цвярская дынастыя, Альгерд, Гальшанскія і Друцкія. Тыя, хто узначаліў Вялікае княства Літоўскае, тыя, хто узначаліў карону польскую, і покуль дынастыя не абарвалася. Але тым не менш, вось значная падзея. Ну і, дарэчы, наконт Соф'і Гальшанскай, жанчына сапраўды цікавая, жанчына значная, нарадзілася ў 1405 годзе, памерла ў 1461 годзе. Не шмат. Не шмат, але мужа яна перажыла больш чым на 20 гадоў, а галоўнае, што сапраўды стала заснавальніцай рода, дынастыі, і дазволіла Ягайле пакінуць мужчыну-спадкаемца на сваім троне, прычым двух. І якраз і спатрэбілася два, у прынцыпе, таму што Уладзіслаў губляецца падчас бітвы. І тут у нас будзе цесная якраз прывязка па Соф'і Гальшанскай. Чаму менавіта закранаем гэту асобу? Па сутнасці, у нас цесная прывязка з Віцебшчынай. Яна пасля смерці бацькі, яна разам з маці знаходзілася ў Друцку, на тэрыторыі Талачынскага раёна зараз. І вось ва ўладаннях сваёй маці разам з сястрой іх убачылі два князі – Вітаўт і Ягайла. І Ягайла на той момант, як пішацца ў хронікі Быхаўца, яму спадабаліся гэтыя дзве жанчыны, і ён сказаў, што папрасіў Вітаўта дапамагчы яму ўзяць шлюб менавіта з малодшай, з Соф'яй, таму што ў яго пасватацца, незалежна ад таго, што ўзрост у яго быў даволі ўжо сур'ёзны, у яго было 3 шлюбы, а галоўнае, што дзеці былі, як, дарэчы, у Вітаўта. Мы звычайна кажам, што акцэнтуем увагу, што Вітаўт бяздзетны памёр, але дачка ў яго была. Ну, пытанне ў тым, што праз дачку перадаць уладу, асабліва калі ёсць іншыя канкурэнты, якія не менш прэтэндуюць на гэтую уладу, тут праблематычна. І аднаму і другому патрэбны былі
менавіта спадкаемцы мужчыны, таму, каму можна было перадаць уладу. І Ягайла, нягледзячы на свае 3 шлюбы дагэтуль, меў Ну, а тры толькі жонкі, дачок. першыя яго, яны памерлі. Яны памерлі. Гэта не разглядалася ў той момант. Іншых варыянтаў, па сутнасці, ну, яны былі, але яны былі хутчэй выключэннем, асабліва для дынастычных шлюбаў, асабліва менавіта для прадстаўнікоў вышэйшага слою ў грамадстве. Тым не менш, маладая Соф'я становіцца жонкай Ягайлы і нараджае яму 2 сыноў. І затым актыўна ўдзельнічае ўвогуле ва ўсім палітычным працэсе на тэрыторыі як Вялікага княства Літоўскага, так і кароны польскай. Яна актыўна уступала ў розныя палітычныя кааліцыі, у барацьбу за ўладу, тым больш пасля смерці Ягайлы. Пакуль быў жывы Вітаўт, яна і з ім актыўна супрацоўнічала ў сваіх палітычных мэтах, а галоўнае, што, ну, канешне, княгіня спачатку была праваслаўная, потым была вымушана прыняць каталіцтва, але карані не трэба адпускаць, і карані яе менавіта ў Друцкую, у Гальшанах. Таму у нас ёсць чым ганарыцца, тут мы тут увогуле ад Віцебска пачаўся свет, хаця, конечно, так пісалі пра Полацк, але тут зараз будзе нас паб'юць цяпер не толькі жанчыны, але і палачане. Ну, была альтэрнатыва шлюбу. Другі магчымы варыянт – гэта сыход монастыр, захаванне цназлівасці, прысвячэння свайго жыцця Богу, служэнню Богу і служэнню людзям. Ну, напэўна, калі параўноўваць з сучаснасцю, то тады гэта было больш распаўсюджана, чым зараз. Ну, такі сабе, ну, як, кожнаму вядома сваё, але шлях такі, ну, складаны. Шлях не для кожнага, канешне, але прыклады такія мы назіраем. І зноў-такі сярод прадстаўнікоў полацкай княжацкай дынастыі. І найвядомейшы прыклад – гэта, канешне, препадобная Ефрасіня Полацкая, якая быццам бы і сышла ад міра, сышла ў манастыр ад мірскога жыцця, але тым не менш пакінула значны след гісторыі і актыўную, прынамсі, грамадскую дзейнасць працягвала. Ну, а некаторыя лічаць, што і палітычную, і тое, што знаходкі пячатак, да, яны падкрэсліваюць. Хаця я лічу, што, канешне, пячаткі гэта мелі больш гаспадарчае значэнне, зацвярджаецца гаспадарчы дакумент. Але ўсё роўна манастырская дзейнасць і пераход у манастыр выпадае якраз на той перыяд, калі полацкія князі былі сасланы ў Візантыю, калі роля іх аслабла потым. І зразумела, што ў такіх умовах вось прадстаўніца княжага роду, тым больш, якая потым пакінула значны след у рэлігіі, якая карысталася вялікай павагай, больш таго ўвогуле стала затым нябеснай заступніцай усёй Беларусі, дзякуючы яе дасягненням, дзякуючы ўсёй гісторыі, якая склалася, ну, ролю яе, напэўна, хутчэй за ўсё адыгрывала і была даволі ўплывовай. Можа, не ў палітычным, але ў грамадскім жыцці адназначна. Таму, але гэта ізноў выключэнне. Звычайна манастыр жыў сваім жыццём. Манахіні вымушаны былі маліцца, манахіні вымушаны былі самі працаваць і забяспечваць сябе. Ну, іх жа сама забеспячэнне. Таму тут таксама не самы просты шлях і не самае простае жыццё ў тыя часы. Ну, што было, тое было. Ну, калі параўноўваць, вы ўсё ж казалі па парасаслов'і, я думаю, што сярод жанчын таксама падзел быў на сялянак, на гарадское насельніцтва, так, і, ну, вось, як гэта... Роля гараджан, канешне, абсалютна большасць складалі прадстаўнікі гэта сялянскае саслоўе, але... Скажем так, ну, а жанчыны-гараджанкі, яны былі так па ўзроўні вышэй за сялянак, ці у залежнасці ад яе прафесіі і статуса? Ізноў жа, у кожным саслоўі былі таксама свая іерархія. Як і ў сялянак, сяляне былі свабодныя, былі ўвогуле тыя, хто па сутнасці ледзь не ў рабскім стане знаходзіўся, таму што трэба памятаць, што ў гэты час яшчэ і рабаўладальніцкі рынак актыўна развіваўся. Ваенныя захопы прыводзілі да таго, што жанчын забіралі і рэалізоўвалі дзесьці. Больш таго, жанчын вельмі проста... А ці вядомы кошты? Ну, я не прыцэньваюся, просто... Можна ўсіх паглядзець, так? Ты уже не паспееш, это было давно. Не, мне просто цікава, ну, калі, напрыклад, ці вядомы нейкія сумы, з чым, ну, як вось там мераюць?
там, не ведаю. Калі ёсць муж адна, так? Не Цана? засталося. Не, конечно. Ну, тут трэба, конечно, менавіта спецыялістаў па гэтых тэмах, у першую чаргу спецыялістах па нявольніцкіх рынках усходу пытацца. Можа, там дзесьці і крыніцы існуюць, і можна параўнаць, але тут ужо... Ну, чаму, калі мы казалі вось пра берасцяную грамату, так і Сцепанак даняжыла. Там же было, што вось, і зараз можна пералічыць, што вось на вось гэта можна было купіць там столькі кароў, напрыклад. Ну, я вось... Ну, мне здаецца, што у спецыялістаў па гандлю ўсё ж такі таго часу якая-небудзь інфармацыя можа імецца непасрэдна, якая распавядае, але трэба ўлічваць, што крыніц не так шмат. Мы можам крыніцы, асабліва па жыцці сялян і па жыцці гараджанак, яны абмежаваны. У нас у асноўным гісторыя пісалася элітамі, пісалася пра эліты. У выніку паўсядзённасць і паўсядзённае жыццё прасачыць цяжка, асабліва цяжка зазірнуць, як яны жылі, у якіх умовах. Хаця такія спробы, дарэчы, ёсць. У нас ёсць вельмі цікавая і гучная кніга. Ну, чаму? Ну, давайте покажем уже. Тут Культура увогуле- сексуальных стасункаў. Вось, у Вялікім княстве Літоўскім. Наталя 16-17 стагоддзе. падняла нават такую тэму, хаця зразумела, што крыніц, якія б дазвалялі казаць, што там як Сапраўды, людзі як жылі, было. тым больш у гэтай сферы жылі не так шмат. Але крыніцы былі. Ну, дарэчы, чым можна карыстацца? Данная даследчыца... Галоўнае, што яны з карцінкамі. Усе карцінкі правераны, ўсё дапушчана. Таму не так- Фотаздымкі тых часоў. Але тут ёсць што паглядзець. Але 18 плюс стаіць. А, ўсё, не паказваем, Ёсць што 18, што Ёсць ўнутры. 18+. Ага. Ну і, дарэчы, наконт крыніц, як усё гэта можна Распавядайце. як можна зазірнуць не проста ў жыццё, а ўвогуле ў інтымнае жыццё таго часу сялянак. І не толькі сялянак, гараджанак і феадалак. Таму што інфармацыі не так шмат. Сама даследчыца займалася ў першую чаргу ўсё ж такі сямейным правам. І вывучаючы крыніцы юрыдычныя, вывучаючы архіўныя дакументы, яна сабрала шмат інфармацыі і візуальнай інфармацыі, якую вы зараз глядзіце, якая дазваляе больш-менш праліць святло на тое, што адбывалася менавіта ў гэтай сферы. Ну, а самае цікавае, што найбольш значнымі крыніцамі ў гэтай сферы з'яўляецца судовае рашэнне, судовыя справы. Яны, калі захаваліся, яны адлюстроўваюць і пазіцыю розных саслоўяў у адносінах да якраз гэтай крыху забароненай, ну, не забароненай тэмы, пра якую звычайна не гавораць. У судовых справах казалі, звычайна, выказвалі максімальна сваю пазіцыю поўнасцю, і пісар гэта замацоўваў, у выніку вось можна паглядзець і на гэты бок гісторыі. Ну, в прынцыпе, тут у аўтара атрымалася шмат чаго цікавага паказаць менавіта ў гэтым плане. І ўбачыць, якая роля была жанчыны розных сасловаў. Сялянкі, канешне, знаходзіліся ўсё ж такі не ў самым лепшым стане. Ну, в сэнсе, у іх было менш правоў, я так У іх разумею. было менш правоў, яны былі, асабліва напрыканцы сярэднявечча, яны былі ўжо запрыгоненыя. Прыгон у нас захоўваўся яшчэ вельмі доўга, і прыгонныя традыцыі. Больш таго, акрамя залежнасці ад пана, ад памешчыка, яны яшчэ залежалі ад мужа. Асноўныя рашэнні у сям'і прымалі мужчыны. Выключэнні, канешне, маглі быць, но ўсё залежала ад тэмпераменту, але як адносіліся да тэмпераментных жанчын, мы сёння ўжо зачытывалі. Таму што ну так. яны ўсведамляліся, хутчэй за ўсё, як Можна было і згарэць. І як не на асноўнае працы. зло. А на нармальным На такім той вогнішчы. момант. Таму гэты пласт можна падняць і можна ўбачыць, але ізноў ж такі, пазіцыя і роля сялянак, сялянкі вымушаны былі працаваць, забяспечваць сям'ю, у першую чаргу гатаваць ежу, нараджаць дзяцей. Вось у гэтым асноўныя функцыі жанчыны і былі на той час, таму роля не самая Зайздросная. не самая зайздросная. У інстаграме яны не сядзелі, тэлебачанне не глядзелі, тут ужо час быў змрочны і зусім іншы. І з гэтым варта пагадзіцца, і на гэта варта арыентавацца. Ну і на гэтым, напэўна, мы сёння скончым, што ўсё ж такі сёння становішча жанчын значна палепшылася у
параўнанне з сярэднявеччам, гэта дакладна. Я не ведаю яшчэ, якая будзе наступная наша тэма. І ці прыйдуць увогуле госці. Так, сапраўды. Ці змогуць хадзіць. Дзякуй за цікавы расповед і раю паглядзець разам з намі зараз арт-тэрапію. Арт-терапия – направление в психотерапии и психологической коррекции, основанное на искусстве и творчестве. Любое творчество дает заряд энергии. Пишешь ты, рисуешь или лепишь, ты освобождаешься от негатива и получаешь максимум положительных эмоций. Сегодня мы попрактикуем цветочную терапию. Понятие арт-терапия возникло сравнительно недавно. Чего не скажешь об искусстве, оно было во все времена, лишь имело разный характер. В древности прикладной, позже начал появляться эстетический. Искусство вдохновляет, дает надежду, переключает внимание с проблем и успокаивает душу. Этого не могли не заметить психологи и психотерапевты. Так постепенно начала появляться новая отрасль – арт-терапия. Ее особенность заключается в том, что какой бы метод вы ни выбрали, само творчество всегда будет гармонизировать вас, создавать ресурсное состояние и служить антистрессом. Сегодня мы обратили свое внимание на флористику. Цветочной терапией увлекаются многие, сами того не замечая. Например, когда мы с любовью выращиваем домашние цветы или стараемся придать определенный дизайн собственному палисаднику во дворе. Если говорить о составлении букетов как о цветочной терапии, то не стоит забывать о том, что важно не только со вкусом подобрать цветы, но и красиво их оформить. Чтобы придать букету изюминку, можно комбинировать материалы упаковки, дополнять их бумагой разного цвета или поместить композицию в коробочку или другую придуманную вами форму. Ваша фантазия – ваше все. И в заключении хотелось бы сказать, что цветочная терапия не имеет никаких отрицательных сторон. Этот метод подходит всем без исключения и не требует больших затрат. Попробуйте раствориться в искусстве, и ваш мир изменится. Желаем вам здоровья и гармонии. Вось колькі зараз магчымасцяў для самарэалізацыі, Для душы таксама. заняткі, а не тое, што трэба толькі там у полі папрацаваць, а можна яшчэ і для душы займацца. Ну, пасля таго, што мы сёння нагаварылі, нас ужо там чакаюць. Зараз мы з вамі развітваемся. Напрыканцы будзе музычны нумар. Сёння гэта віцебскі палац дзяцей і моладзі. Так, мы пабачымся, я спадзяюся, заўтра. Нясумнага вечара і пакуль.